Хто забіў Вітольда Ашурка? Новыя падрабязнасці злачынства рэжыму Лукашэнкі. Не будзе бульбы, будуць штрафы. Як чыноўнікі змагаюцца з недахопам гародніны ў крамах. І саюзная футбольная дзяржава. Інтэгральшчыкі ўзяліся за спорт. Аўторак, 24 чэрвеня, 19 гадзіна, аб'ектыў. Я, Валер Руселек, вітаю спадарства і запрашаю на выданне. У Газе стартаваў двухдзённы саміт НАТО. Трэба заўважыць, што адбываецца ён у беспрэцэдэнтна складаны для краін-удзельніц Паўночна-Атлантычнага альянсу час. Няма адзінства па многіх пытаннях, ад падвышэння выдаткаў на абарону да фармату падтрымання ўкраіны ў вайне, развязанай супраць яе Расіяй. Няпростымі застаюцца дачыненні паміж ЗША і іншымі хаўруснікамі па альянсе. Ужо цяпер на відэасувязі са студыяй корэспандэнт Белсата на саміце НАТО, аўтар праграмы «Пра свет» Сергей Пеляса. Сергей, я цябе вітаю і адразу ж пытанне, што найбольш адметнае адбывалася на саміце сёння і, магчыма, было штосьці важнае менавіта для беларусаў. Так, добрый вечер, Валер, добрый вечер, дорогие глядачи. Сегодня пачаўся саммит НАТО, и тут таксама у Газе находится и делегация белорусских демократичных сил на челе со Светланой Тихановской. Сегодня белорусские эксперты представили документ, который называется «Червоная папера». Это такая проект концепции по супрацы и развязу с Беларусью, докладнее с белорусскими демократичными силами. Сенс ее у тым, как Беларусь перестала быть погрозой для Европы, для НАТО, перестала быть российским балконом, з якога Кремль пагражае суседям Беларусі, а стала часткай еўрапейскай сістэмы бяспекі. Вось гэта была адметнасць беларуская сёння на саміце. Таксама нам удалося задаць два пытанні міністрам дзяржаваў НАТО. Я запытаў міністра замежных справаў Радослава Сікорскага пра тое, ці вучэнні захад нават вось у гэтым такім абрэзаным фармаце, а таксама ядровая зброя расійская, меркаваная ў Беларусі, пагражаюць Польши. Министр замежных справ Польши Сікорскі заявіў, што меркавана сапраўды, я нават працытую, мы маем сігналы, што нібыта войскі будуць адсунуты ад межаў Польши. Наколькі я разумею, ён паставіўся даволі скептычна да гэтай думкі, але адначасова заявіў, што у Расіі цяпер няма сілаў, каб правесці маштабныя вучэнні, таму што найлепшыя сілы расійскія заангажаваны цяпер ва ўкраіне. Таксама мы задалі нашай калегі з рэдакцыі, вот так задалі пытанне міністру обороны Эстонии, таксама у контексте вучэнняў захад і ядровай зброі Беларусі. Я прапаную паслухаць цытату эстонскага міністра обороны. З ядравага пункту гледжання няма розніцы, размяшчаюцца ядравыя боегалоўкі ў Беларусі ці дзесьці побач з Масквою. Гэта нічога не мяняе. Мы ведаем, што Расія мае ядравую зброю. Гэта не сакрэт ні для каго. Што тычыцца вучэнняў захад, то я захоўваю поўны спакой. Гэтыя вучэнні на дадзены момант не такія маштабныя. Для параўнання, у нашых нядаўніх вучэннях сіль, якія прайшлі ўсяго месяц таму, удзельнічалі 18 тысяч вайскоўцаў. Вучэнні захад гэтым разам маюць меншы маштаб. Вядома, мы застаемся ў стане павышанай гатовасці. Вядома, мы уважліва сочым за тым, што адбываецца, але гэта не значыць, што мы неяк спалоханыя. Мы зробім тое, што трэба, разам з НАТО, разам з ШЭЙП, штаб-кватэрай аб'яднанага вайсковага камандавання ў Еўропе. Мы рыхтуемся да гэтага, як заўсёды, калі вучэнні захад праходзяць у нашым рэгіёне. Так, Сергей. Ну, ось заява міністра оборони Естонії, заява міністра оборони Естонії, так само заява міністра замежных справ Польши свідчить про те, що держави НАТО, які сусіднічають з Білорусі і Росією, вони не бояться вичинення захід, скептично глядять на зменшення масштабу, але так само рихтуються до їх. З таких адметних моментів, які тут відбулися, ще варто позначити, що, звісно, натурально, саме головна інтрига – це можливе споткання, чи докладніше зміст цього споткання Дональда Трампа і Володимира Зеленського. Всі чекають
на вынікі, все чакаюць на тое, чым яно скончыцца, ці гэта будзе такое абвастрэнне, якое мы назіралі ў авальным кабінеце Белага дому, ці мы убачым цуд, які адбыўся у Ватыкане, так? І гэта будзе трэцяе такое значнае спатканне. Вынікі мы даведаемся заўтра, а гэты саміт, які працягнецца зноў жа заўтра, ужо назвалі самітам 5%, тому што галоўная падзея, чакаемая заўтра, акрамя вынікаў спаткання Зеленскі-Трамп, гэта прыняццё дэкларацыі, што ўсе дзяржавы НАТО без выключэння до 2035 года плануюць павялічыць свае выдаткі на абарону аж до 5%. Нагадаю, што 11 год назад быў прыняты максімум 2%, а цяпер гаворка ідзе ўжо пра 5%. Гэта робіцца дзеля таго, каб Расія не могла ажыццявіць сваю агрэсію, каб яе адпужаць ад магчымай агрэсіі, ад ідэі агрэсіі супраць дзяржаваў НАТО. Валер? Сергей, дякуй. Я нагадаю, Сергей Пеляса, аўтар праграм «Прасвет» і наш корэспандэнт на саміце НАТО быў на відэасувязі з намі. І вяртаемся ў Беларусь. Адзін з сімвалаў злачынства ў рэжыму Лукашэнкі забіты ў зняволенні актывіст з Гарадзеншчыны Вітольд Ашурак. Новыя сведчанні і падрабязнасці ягонай гібелі апублікаваны ў расследаванні праваабаронцаў пра катаванне і жорсткае абыходжанне са зняволенымі ў папраўчай калоніі нумар 17 у Шклове. Тэму працягне Ірына Дарафійчук. Смерць Вітольда Ашурка ў няволі – забойства, а на вядомым відэо з калоніі не ён. Праваабаронцы апублікавалі новыя падрабязнасці гібелі актывіста ў шклоўскай калоніі нумар 17 у траўні 2021-га. Паводле сведчанняў былых вязняў, упярэджанае стаўленне да яго было ўжо на шляху ў калонію і пазней на каранціне, адкуль мужчыну перавялі ў штрафны ізалятар. Асуджаныя асобы перадавалі, што ў 15 днях траўня ягоныя рэчы хацелі перанесці ў 5-й атрад, там, дзе нізкі сацыяльны статус. Вітольд Ашурак адбываў у шклоўскай калоніі пакаранне за нібыта гвалт над міліцыянтам і арганізацыю дзеянняў, што груба парушаюць грамадскі парадак. У супольнай працы Міжнароднага камітэту расследавання катаванняў у Беларусі і праваабарончага цэнтру «Вясна» аналізуюцца сведчанні 18 былых палітвязняў, якія адбывалі пакаранне ў тым ліку адначасова з актывістам. Больше всего поразило меня это опускание людей в низкий социальный статус. Это поддерживается администрацией до сих пор на неофициальном уровне. Это такая возможность для давления на заключенных, в том числе на политзаключенных. Паводле зняволеных, Вітольд Ашурак даведаўся пра планы адміністрацыі наконт нізкага статусу. Аўтары расследавання не выключаюць, што менавіта з гэтай прычыны ён не хацеў выходзіць са штрафнога ізалятару, і за гэта яго жорстка збівалі. Называюцца і прозвішчы імаверных забойцаў. Калі трапляеш у штрафны ізалятар, заўсёды ёсць ён, Карчэўскі, які будзе цябе біць. Два імаверныя забойцы – гэта Маскалёў, бо ён таксама займаецца фізічным гвалтам. У расследаванні на 73 старонках не толькі падрабязнасці гібелі Вітольда Ашурка, але і схемы вымагання грошай з вязняў, сведчанні аб прымусовай працы на вайсковыя ведомствы Расіі, пра фізічны і псіхалагічны гвалт над палітвязнямі. Опознанные сотрудники, каратели, которые применяют пытки, прям целый раздел, очень много в лицах, в свидетельствах, что они делали. Описано все от момента этапирования, пребывания в колонию, карантин, далее быт, труд и так далее. Все это мы рассказываем в этом документе. Паводле сведчанняў былых палітвязняў, толькі ў шклоўскай калоніі штогод паміраюць каля 8 зняволеных. Сёлета ў траўні стала вядома пра смерць у пачатку года палітычнага вязня Валянціна Штэрмера. Ірына Дарафійчук, Белсат. Лукашэнкавыя сілавікі, у тым ліку сумнавядомы Мікалай Карпянкоў, пакрывалі наркагандляроў. Гэтак мяркуюць журналісты праекту «Бюро Медыя» на падставе вывучэння абставінаў гучнай опіумнай справы, якая прагрымела ў Беларусі некалькі гадоў таму. Падрабязней Ян Федаровіч. Беларускі праект «Бюро Медыя» апублікаваў расследаванне «Макавая крыша». Яно датычыць гэтак званай макавай справы, паводле якой у 2019-2020 годах осудили 29 особов. Большинство обвиняемых работали в отдельных небольших группах, торговали в розницу и не были знакомы друг с другом. Да, у них имелись общие оптовики, но и с другими поставщиками они тоже работали. Связь между обвиняемыми по маковому делу была скорее логистической, чем организационной. Их объединяла не иерархия, а интерес к товару по выгодной цене и удобным каналам сбыта.
Адна з галоўных дзейных асобаў расследавання намеснік міністра ўнутраных справаў Мікалай Карпянкоў. Ён здабыў шырокую вядомасць падчас здушэння пратэстаў у 2020-м. Паводле праекту бюро медыя Карпянкоў ініцыяваў макавую справу, калі ягоная пасада ў МУС апынулася пад пагрозою скарачэння. Хочу отметить, что в системе МВД, когда Карпенков возглавлял управление по борьбе с наркопреступностью МВД Республики Беларусь, он как раз-таки был инициатором борьбы, и именно с его подачи эта борьба стала возможным. Карпенков как раз-таки занимался борьбой с бубками. На дадатак расследавальнікі выказваюць меркаванне, што сілавікі атрымлівалі грошы за спрыянне наркогандлярам. Один из обвиняемых на допросе утверждал, что Карпенков тоже получал деньги от наркоторговцев. Он стоял на вершине пирамиды распространения выплат за крышу. Общая сумма взяток ему якобы достигала $110 тысяч. Проверку в отношении Карпенкова по факту этих показаний не проводили. Яшчэ адна з галоўных фігураў расследавання былы сілавік Анатоль Мазуленя. Паводле бюро медыя ён прыбіраў з рынку няправільных наркагандляроў, дапамагаў правозіць так званыя бубкі, тэрмічна неапрацаваны мак, у Беларусь і мытна афармляць іх на мяжы. За злачынную дзейнасць Мазуленя нібыта атрымаў $350 тысяч, частку з якіх перадаў дзейным сілавікам. Он работал оперативным сотрудником. Я знаю, что он был старшим опером по особо важным в отделе по раскрытию краж автотранспорта Главного управления уголовного розыска страны. И в 2007 году в возрасте 39 лет он ушел из органов милиции. Насколько мне известно, Анатолий Мазуленя ушел в органы государственной безопасности. На дадатак фігуранты макавай справы далі паказанні і на супрацоўнікаў наркакантролю Алексея Макурына, Дзяніса Валянтовіча, Паўла Чачотку. Зрэшты, ніводзін пад следства не трапіў. Ян Федарович, Белсад. Да навінаў замежжа перамір'я паміж Іранам і Ізраілем, што ўступіла моц сёння зранку пад пагрозаю. Ізраіль абвінавачвае Іран у парушэнні дамовы, якую раней агучыў Дональд Трамп, і з якой пагадзіліся абодва бакі канфлікту. Ізраіль паабяцаў рашуча адказаць на парушэнне перамір'я інтэнсіўнымі ўдарамі па рэжымных аб'ектах Тэгерана. Начальнік жа Генштабу ўзброеных сіл Ірана зняпраўдзіў інфармацыю пра запуск ракет пасля абвешчанага спынення агню. Вядома, што Іран і Ізраіль абвінаваліся інтэнсіўнымі ракетнымі ўдарамі, прынамсі да самага пачатку перамір'я. Гэтак у горадзе Беэр-Шева, што на поўдні Ізраіля, ракета трапіла ў жылы дом. 4 чалавек загінулі, 22 былі параненыя. У сваю чаргу Ізраіль абстраляў некалькі раёнаў Тэгерана, выдаўшы перад гэтым 3 папярэджанні аб эвакуацыі. Каля 4-й раніцы па мясцовым часе па сведчаннях жыхароў Тэгерану выбухі спыніліся. Паводле іранскага міністэрства аховы здароўя за апошнія 24 гадзіны загінулі 107 чалавек. Напярэдадні Дональд Трамп заявіў, што дамовіўся аб спыненні агню паміж Ізраілем і Іранам. Гэта адбылося пасля іранскай ракетнай атакі па амерыканскай ваеннай базе ў Катары ў панядзелак. Усе ракеты былі перахопленыя, ніхто не пацярпеў. І чарговая атака Расіі на Украіну, гэтым разам па Днепрапетроўскай вобласці. Расійскія войскі абстралялі Дняпро, таксама горад Самар. Мясцовыя ўлады папярэдне паведамляюць пра 9 забітых і больш як 153 параненых. Пашкоджаная цывільная інфраструктура, у тым ліку школы і дзіцячыя садкі, лякарня і паліклініка. Адна з ракетаў ударыла побач з цягніком Адэса-Запарожжа. Паводле Укрзалізніцы абышлося без загінулых, але ёсць траўмаваныя. Цягнік моцна пашкоджаны. Ад 5 до 200 базовых велічыняў. Такі штраф пагражае беларускім крамам за паліцы без бульбы, капусты і іншай дэфіцытнай гародніны. І не, гэта не жарт, а рэчаіснасць краіны, у якой урад кантралюе рынак. Падрабязней пра новую карную сістэму ад чыноўнікаў Лукашэнкі Наста Печанькова.
Не будзе бульбы, будуць штрафы. Чыноўнікі ў найлепшых традыцыях рэжыму развязалі праблему з нястачай гародніны праз пакаранне. Палата прадстаўнікоў ухваліла ўказ, згодна з якім крамы і пастаўшчыкаў пачнуць штрафаваць за адсутнасць і перабоі ў дастаўцы бульбы, капусты, морквы, буракоў, цыбулі і яблыкаў. Эти меры смогут упорядочить работу торговых сетей, устранить наличие товарного дефицита и, самое главное, обеспечить жителей нашей страны качественной, социально значимой плодоовощной продукцией, особенно в межсезонный период. Памеры штрафаў, якія плануюць спаганяць фермераў, уражваюць. Гэтак індывідуальныя прадпрымальнікі будуць вымушаныя заплаціць дзяржаве ад 5 до 12 базавых велічыняў, а вось юрыдычных асобаў забавяжуць аддаць у скарб ад 20 до ажно 200 базовых. Но намаганне кагосьці запужаць штрафамі можа прывесці толькі да таго, што хтосьці сыдзе з гэтай галіны, а гэта будзе азначаць зноў падвышэнне коштаў. Таму што калі вы жадаеце панізіць кошты, зрабіць болей даступнымі для людзей тыя ці іншыя прадукты, вы павінны не прымаць вось гэтыя каруючыя нейкія законы, а намагацца, каб было болей канкурэнцыі, каб было лягчэй працаваць. Змены ў заканадаўстве сталіся вынікам крызісу гародніны, з якім беларусы сутыкнуліся ўвесну. Тады ў крамах знікла бульба, а якасць і цана той, якую ўсё ж такі даставілі ў гандлёвыя сеткі з пазалеташніх запасаў, шакавала. Вот так выглядит картошка 5 рублей за килограмм с рынка. Вот она. На масавую незадаволенасць беларусаў чыноўнікі адрэагавалі як звыкла кантрольнымі рэйдамі па рынках і крамах. Гэтак на мінулым тыдні на Камароўцы прадстаўнікі дзяржкантролю і маргу выявілі фермераў з Пінску, якія прадавалі агуркі і памідоры па 40 рублёў за кілаграм. Пасля запрашэння адміністрацыі рынку цана на тавар была зніжаная больш як на 40%. У дачыненні гэтага суб'екту вынесенае прадпісанне. Цяпер жа чыноўнікі прапановваюць штрафаваць такіх прадпрымальнікаў. Тое прадугледжвае законапраект, які Палата прадстаўнікоў вынесла на грамадскае абмеркаванне да 4 ліпеня. Калі яго прымуць, адміністрацыю рынку абавяжуць сачыць за цэнамі штодня, а прадаўцоў мець дакументы, якія будуць абгрунтоўваць усталяваныя імі цэны на ўласную прадукцыю. Как бы одно дело, ладно, магазин, он там куда-то сходит, где-то что-то обоснует, да. Ну, как себе можно представить, вот, я не знаю, фермер, который там продает, не знаю, свинину, овощи, яблоки какие-нибудь, как он будет ходить на каждый продукт, обосновывать, вот, получать это обоснование цены, ну, это просто нелепо. Чарговую спробу Лукашэнкі ўзмацніць кантроль над сферою гандлю эксперт звязвае з ростам інфляцыі. С инфляцией в Беларуси все хуже, чем кажется. Видимо, как бы власти, ну, знают немножко больше, да, и видят, что цены просто, в принципе, выходят из-под контроля. Гэта пацвярджае той факт, што на мінулым тыдні ўрад узяў пад асаблівы кантроль цэны на мяса, малако і кандытарскія вырабы. Застаецца спадзявацца, што гэтыя прадукты не напаткае дэфіцытны лёс гародніны. Наста Печанькова, Белсад. Ну і што гэта, калі не рэкет імем дзяржавы? Галоўны прынцып айчыннай эканомікі не можаш зарабіць, забяры, усяго 2 літары, змяні месцамі і якая ўжо розніца. Ну што ж, тым часам да навінаў спорту. Саюзная футбольная дзяржава чарговую інтэграцыйную прапанову, гэтым разам футбольную, агучыў міністр спорту Лукашэнкі Сергей Кавальчук. Ці мае будучыню праект агульнага расійска-беларускага футбольнага чэмпіянату, высвятляў Александр Баразенко. Футбольная інтэграцыя. Кіраўнік беларускага міністэрства спорту і турызму Сергей Кавальчук у сваім выступе на міжнародным эканамічным форуме ў Санкт-Петербургу выказаў спадзеў на залучэнне беларускіх клубаў у расійскую прэм'ер-лігу. Мы гэтае пытанне прапрацоўваем пастаянна, але тут супольна трэба садзіцца тром бакам – Беларусі, Расіі і Саюзу еўрапейскіх футбольных асацыяцыяў. Я думаю, што для нас гэта быў бы вялікі плюс. На прыкладзе КХЛ гэта вялікі плюс, добры крок. Патэнцыйна 2 клубы маглі б удзельнічаць, але спачатку дастаткова было б, каб 1 клуб выступаў у РПЛ.
Як пазітыўны прыклад інтэграцыі беларускага спорту ў расейскі, Кавальчук згадаў выступ менскага «Дынама» ў кантынентальнай хакейнай лізе. Бюджэт зуброў пад 8 мільёнаў еўраў дазваляе ім быць канкурэнтаздольнымі ў КХЛ. У той жа час большасць беларускіх футбольных клубаў маюць бюджэты на ўзроўні 1-2 мільёнаў. Для параўнання, петербургскі «Зеніт» сёлета збіраецца падпісаць бразільца з Жэрсана за 25 мільёнаў еўраў і плаціць яму каля 6 мільёнаў. То бок гадавы бюджэт адразу некалькіх беларускіх футбольных клубаў. Таму патэнцыйны беларускі прадстаўнік або быў бы папросту неканкурэнтаздольным, або вымагаў бы нябачаных дагэтуль інвестыцыяў. Спартовых дасягненняў беларускія футбалісты на цяперашні момант не давалі б такой канкурэнцыі гэтым клубам. Па-другое, што як і на прыкладзе таго ж хакейнага «Дынама» закупаліся б легіянеры, которые б маглі канкураваць з расейцамі. Ці б у гэтым клубе беларускім выступала б шмат расейцаў. Менш сродкаў, спонсараў і падтрымкі атрымліваў бы беларускі чэмпіянат. І гэта цалкам было б разбуральна. Акрамя сумнеўнай спартовай мэтазгоднасці ды відавочнай палітызаванасці прапановы Кавальчука, гэткі крок можа прывесці і да дадатковых санкцыяў. Аб'яднанне двух чэмпіянатаў супярэчыць рэгламенту УЕФА. Да таго ж расійскія клубы, на адрозненне ад беларускіх, не бяруць удзелу ў еўрапейскіх клубных турнірах. Іх адлучылі ад спаборніцтваў пасля пачатку вайны ва ўкраіне. Александр Баразенко, Белсат. Ну што ж, у аб'ектыве на сёння ўсё. Болей навінаў у нашым тэлеграм-канале, на які вы можете перайсці праз QR-код на вашых экранах. Ну і інфармацыйны вечар працягваецца. Спадарства чакаюць Белсат онлайн і студыя Белсат, якія мы правядзем разам з Віталём Бабіным. Віталь, добрый вечар. Добрый вечар. Сёння разам прыглядаемся да заробкаў. Як цвердзіць Нацыянальны статыстычны камітэт, у Менску сярэднія выплаты дасягнулі ўжо $1000. І гэта пасля выліку падаткаў. Ці вы столькі зарабляеце? Галасуйце ў нашым ананімным апытанні. А цяпер агляд матэрыялаў з нашай старонкі Белсат онлайн. Вашай увазе. Пасля нядаўняй прэс-канферэнцыі блогера і блога палітзняволенага Сергея Ціхановскага прагучалі меркаванні, што яна была заўчасная, а сам ён быў маральна да яе не гатова. Ці сапраўды гэта так, разбіраў журналіст інтэрнэт-рэдакцыі Белсату Макар Мыш разам з экспертамі. Этычны аспект правядзення такіх прэс-канферэнцыяў з былымі палітвязнямі на ўмовах ананімнасці пракаментавала псіхолог-траўматэрапеўтка. Яна падкрэсліла, былы палітвязень перажыў вельмі цяжкую псіхатраўму, якая датычыць у тым ліку і ўспрымання ўласнага «я», свету і людзей вакол. Але, на думку эксперткі, правесці прэс-канферэнцыю было абсалютна нармальнай пастановай. Суразмоўца зазначае, што падчас выступлення Сергей Ціхановскі сваімі эмоцыямі паказаў сілу і здольнасць даць волю, сапраўднасці сябе перад іншымі. На гэта не кожны чалавек здольны. Ну і ясна, што калі людзі, якія перажылі палітычны гвалт, выходзяць і кажуць пра гэта адкрыта, гэта дакладна важна і для гэтага чалавека, і для тых, хто слухае яго. Важна, каб гэты баланс не парушаўся, бо колькі б мы не хацелі нешта пачуць, убачыць, зразумець, атрымаць інфармацыю, важна, каб чалавек сам першапачаткова усведамляў, разумеў, навошта гэта яму трэба. Пры гэтым псіхолог адзначыла важнасць псіхагігіены пры працы з траўмаванымі асобамі. Што менавіта ў яе ўваходзіць, чытайце на belSat.eu. Для тых, хто збіраецца паехаць з Беларусі ў Еўразвяз, варта быць гатовымі да цяжкасцяў на мяжы. У бок Польшчы чарга разрастаецца. Да таго ж пачалі з'яўляцца праблемы на мяжы з Літвою. Нашыя калегі з belSat.eu паглядзелі, што на гэты конт пішуць карыстальнікі ў адмысловых чатах. Мінанне беларуска-літоўскай мяжы легкавіком зойме каля 2,5 гадзінаў. Аднак адзін з карыстальнікаў чатаў паведаміў, што яму давялося страціць ажно 9,5 гадзінаў на такі шлях і 11,5 на адваротным. Калі ж ехаць аўтобусам, то пераход мяжы з Літвою можа трываць ад 2 да амаль 4 гадзінаў, а назад у Беларусь 1-3 гадзіны. Праходзіць беларуска-польскую мяжу на аўтамабілі давядзецца даўжэй – 3 дні і 20 гадзінаў з улікам віртуальнай зоны чакання. Сам жа пераход
пераход мяжы зойме каля 5-6 гадзінаў. З Беларусі ў Польшчу аўтобусам можна прайсці мяжу за 10-15 гадзінаў. Хаця у аднаго з карыстальнікаў чатаў гэты працэс заняў ажно 30 гадзінаў. Прайсці мяжу з Польшчы ў Беларусь на аўтобусе можна за 4-8 гадзінаў. На фоне конфликту Израилю и Ирану наши коллеги из интернет-сторонки Белсату задались пытанием. А что, коли режиму Тегерани больше не здолели допомагать России в войне супроть Украины? Разбирался в этом пытании Олесь Новоборский. Самую заўважную часткою вайсковай дапамогі Расіі ад Ірану сталі ўдарныя дроны тыпу «Шахед». Аднак падтрыманне было не толькі імі. У 2023 годзе медыі паведамлялі, што Тэгеран перадаў Маскве 300 000 артылерыйскіх снарадаў ды мільён патронаў. Месяц таму стала вядома, што Іран збіраўся перадаць на карысць расійскай арміі і пэўную колькасць пускавых сістэмаў для ракетаў малой далёкасці «Фатх-360», а летась ужо перадаў 400 балістычных ракетаў да іх. Аўтар матэрыялу зазначае, што без іранскага падтрымання Крэмль не застанецца без сродкаў, каб працягваць вайну супраць Украіны. Расія сама вырабляе нямала ўзбраення, плюс дапамагаюць хаўруснікі, напрыклад, Паўночная Карэя. Падрабязней чытайце на belsat.eu. Колькі каштуе прыгажосць? Нашы калегі з belsat.eu параўналі цэны на б'юці-паслугі ў Варшаве і Менску, а для зручнасці перавялі іх у долары. Некаторыя кошты ў польскай сталіцы ў разы вышэйшыя, але і заробкі там большыя. За аснову ж бралі прапановы, спраўджаныя на ўласным досведзе, а таксама найбольш прымальныя на прасторах інтэрнэту. Зрабіць манікюр танна ў Варшаве можна ў спецыялістаў з В'етнаму. Такая паслуга будзе каштаваць у сярэднім $14. Ва ўкраінскіх салонах можна аддаць як $27, так і 40. Апошняя цана даволі распаўсюджаная для гібрыднага манікюру, а за малюнкі на пазногцях давядзецца даплаціць дадаткова. У Менску шмат прапановаў на гібрыдны манікюр за $10-17. За аздабленне таксама давядзецца заплаціць, хаця і менш, чым у Варшаве. Лазерную эпіляцыю ўсяго цела за выняткам рук і твару у Варшаве можна зарабіць за $135. Аднак шмат у якіх прапановах цэны стартуюць ад $214. У Менску за той жа набор нямала варыянтаў у цэнавым дыяпазоне ад $40 до $60. Больш цэнаў на папулярныя б'юці-працэдуры ў абедзвюх сталіцах знойдзеце на belsat.eu. Беларускія дзеці будуць вывучаць гісторыю так званай саюзнай дзяржавы. Калі новы прадмет з'явіцца ў нашых школах, пра гэта ўжо неўзабаве ў студыі Белсат, куды спадарства запрашаю. Дарэчы, ведаеш, Віталь, сёння больш актыўна, параўнальна больш актыўна людзі галасуюць яшчэ да, вот, магчыма, спрацаваў твой анонс вось у нашым апытанні. Так, людзі, а магчыма, тэма папросту. Ці зарабляеце вы $1000 США у эквіваленце, магчыма? Так, не, жартуеце, мне хаця б 500 зарабіць, працую за мяжою, заробак адпаведны. Галасаванне працягваецца, давайте падсумуем яго бліжэй да канца нашага выдання, а пакуль што дзякую вам за вашу актыўнасць і далучайцеся, таксама каментуйце. Слухайце, ну гэта не жарт. Сярэдні заробак у Менску за травень дасягнуў $1000 у эквіваленце, і гэта ўжо з улікам падаткаў, як кажуць, чыстымі, то бок пасля выліку гэтых падаткаў. У параўнанні з красавіком ён вырас амаль на $40. Такую статыстыку прыводзіць Белстат. Сярэдні заробак агулам па Беларусі ў траўні склаў амаль 2300 рублёў чыстымі, паведамляе Белстат. Самы нізкі паказнік у Віцебскай вобласці, потым у парадку ўзрастання ідуць Магілёўская, Берасцейская, Гарадзенская, Гомельская і Менская. Еўразійскі банк развіцця адзначае, што рэальныя заробкі ў дзяржаўным сектары павялічыліся прыкладна на 12% з пачатку года праз павышэнне і надбаўкі работнікам бюджэтнай сферы. Да таго ж арганізацыі спрабуюць скампенсаваць такім чынам інфляцыю. Найбольш зарабляюць у галінах IT, фінансах, будаўніцтве. Значны фактар у магчымасці росту заработнай платы і абслугоўвання беларускімі прадпрыемствамі расійскага вайскова-прамысловага комплексу.
Наши гледачи некаторыя пишут, что зарабляют 280-300 долларов. Ну а мы працягнем абмяркоўваць гэтую тэму з эканамістам-публіцыстам Алесем Чайчыцам, які з намі на відэасувязі. Спадар Алесь, вітаем вас. Дзякуем, што далучыліся да нашага эфіру. Сярэдні чысты заробак у Менску, як цвердзіць Нацыянальны статыстычны камітэт, склаў 1000 долларов. Это ўжо чыстымі на рукі. Наколькі ён адлюстроўвае рэальную карціну па заробках? Гэта нам сказаць вельмі складана, таму што статыстыка, якой мы аперуем, гэта статыстыка, ну, скажем прямо, ад людзей, якія фальсіфікуюць выбары і якія, канечне, фальсіфікуюць статыстыку, якую яны ствараюць, і асабліва тую статыстыку, якую яны публікуюць, і асабліва, калі ідзецца пра нейкія такія, ведаеце, трыумфальныя паведамленні пра вось такі знакавыя дасягненні знакавай лічбы ў росце заробка. Таму трэба рабіць вялікую зніжку на тое, што гэтыя дадзеныя могуць быць, скажем так, недакладныя. Гэта тое, што яны хочуць, каб мы чулі. Гэта тое, што яны хочуць, каб чуў Лукашенко. Таму даверу да іх, ну, да іх ставіцца трэба адпаведна з адпаведным скепсісам. У прынцыпе, ёсць, на мой погляд, канешне, фактары, якія працуюць на карысць таго, каб заробкі сапраўды раслі. Гэта і там аб'ектыўна там абслугоўванне расійскай вайны ва ўкраіне, па-першае, гэта і спаборніцтва за кадры з той же самай расійскай эканомікі, бо расійская эканоміка зараз выступае такім вялікім пыласмакам, які кадры цягне з Беларусі да сябе в умовах таго, што ў Расіі кадравы голад. Пры гэтым абмежаванні на міграцыю з Цэнтральнай Азіі па такіх, ну, чыста расійскіх, скажем, меркаваннях. І Беларусь тут такі, ну, такая крыніца вельмі прывабная для таго, каб працоўную сілу з Беларусі высмокваць і высмокваць. І таму, каб яе ўтрымаць, адзінае, што беларускія прадпрыемствы могуць рабіць, адзінае, што дзяржава беларуская можа рабіць, гэта спрабаваць падвышаць заробкі, пры тым, што гэта цяжкая задача в умовах таго, што, ну, як бы гэта ідзе за кошт падвышэння выдаткаў прадпрыемстваў і эканомікі, гэта, ну, ім і без таго складана. Тут яшчэ такі складаны фактор. Спадар Алесь, ну вось калі глядзець на беларускую рэальнасць, то, ну, цяжка не прыгадаць вось гэты ўсім вядомы жарт пра сярэднюю тэмпературу па моргу. З аднаго боку мы бачым у тык-току людзі выстаўляюць пра тое, што яны зарабляюць 70-100 рублёў. А з іншага боку мы бачым, калі на дарагія канцэрты расійскіх зорак, скажем так, прыходзяць натоўпы людзей таксама. То бок, як бы і не туды не скажаш адназначна. Ці ёсць нейкія звесткі пра тое, у Беларусі назіраецца разрыў паміж тымі, хто мае сёння вось гэтыя грошы, магчыма, яны там ці ў дзяржаўнай сістэме, ці далучаныя да гэтых абаронных, ваенных праектаў, і тымі, хто жыве бедна і ўсё бядней. Альбо все-таки ў Беларусі захоўваецца ў нейкай ступені вось гэта сярэдняя класа, калі захоўваецца, то як яе можна ахарактарызаваць? Ну, конечно, сярэдні заробак это такі, ну, ёсць абмежаванне ў таго, наколькі гэты паказчык, скажем так, рэпрэзентатыўны, наколькі ён інфарматыўны, што тычыцца дабрабыту людзей, бо ёсць з аднаго боку сапраўды аспект таго, што сярэдняя тэмпература па шпіталі, што у вас ёсць там людзі, якія атрымліваюць 300 долларов, 500 долларов, і ёсць у вас дзяржаўныя службоўцы, сілавікі, якія атрымліваюць заведама нашмат большыя заробкі. Разрыв гэты быў, ёсць і будзе ён большы, чым нават у суседніх еўрапейскіх краінах. Па-першае, ну, па-другое, ёсць фактар таго, а колькі людзі нават з тых заробкаў, якія яны атрымоўваюць, колькі яны вымушаныя траціць на, скажем, прадукты харчавання, вымушаныя таксама траціць больш, чым у суседніх краінах, там, скажем, узяць Латвію, скажем, вось. Ну, тут вось ганарацца, што вось 1000 долларов чыстымі атрымоўваюць, гэта бруднымі дзесьці там 1100-1200. У Латвіі сярэдні заробак 1700 на гэтым фоне. І на харчаванне ў Латвіі, ну, то бок 1700 гэта, ну, колькі там? Ну, процентаў на 40 больш, чым у Беларусі атрымоўваецца. На ежу траціцца
у Латвии меньше, ну, скажем, больше, чем у Беларуси, але не на 40% больше. Тому агулам Латвия, скажем, живе лепше. У Литве, скажем, экономика яшчэ лепшая, и там яшчэ лепшие умовы у людей, калі вось параўноўваць з Беларусью. Тому, ну, это такое сумневное досягнение, оно такое, ну, некие бурбалки на болоте на фоне агулам не вельмі добрага становішча, на фоне отсутности перспектывы, отсутности стабильности некой. Это такое, ну, я бы не радовался на месцы, там, кому гэтая навіна можа быць карысна, інвестарам у Беларусь, а хто ў Беларусь будзе інвеставаць? Людям, якія атрымоўваюць $500, ім гэта таксама не вельмі добрая навіна. Таму тут, ну, што, можам парадавацца за тых, хто атрымлівае на гэтулькі большы заробак, чым 1000, што сярэдняе, дзякуючы іх, атрымоўваецца вось такое, як вы нам паведамілі, нібыта. Так ці інакш, Белстат канстатуе, што заробкі растуць, але вось ці даюць яны рады інфляцыі, што будзе далей з беларускай эканомікай. Мы пагаварылі з эканамічным аглядальнікам Андрэем Махоўскім. Давайте паслухаем і пазней вернемся на нашу размову ў студыю. С инфляцией в Беларуси все хуже, чем кажется. Да, то есть, ну, она как бы, ее траектория, она и так выше вот этих прогнозов 7,1% при прогнозе 5%. Но, видимо, как бы власти, ну, знают немножко больше, да, и видят, что цены просто, в принципе, выходят из-под контроля. И поэтому они предпринимают вот эти какие-то отчаянные меры для того, чтобы контролировать там и вот здесь, и вот там увеличить этот контроль. Вот, то есть, это меры... Ну, то есть, вот на этом самом, на питерском форуме Герман Греф, он это говорил про российскую экономику, да, но я думаю, что это очень подходит к нашей экономике тоже. Он сказал, что все прогнозы, которые давал Центробанк, эксперты, Министерство экономического развития, они оказались слишком оптимистичными по сравнению с той ситуацией, которая реально складывается в российской экономике. Так вот, я думаю, что вот все ожидания и прогнозы, которые были у властей, они тоже оказались, даже их пессимистичные прогнозы, да, тоже оказались слишком оптимистичными по сравнению с той реальной ситуацией, которая сейчас складывается в белорусской экономике. Ну, в частности, это касается цен. Спадар Алесь, яшчэ вось такі важны фактар у ацэнцы таго, наколькі людзі добра жывуць у краіне, гэта магчымасць зарабіць сабе на жыццё там, дзе ты жывеш. Жывуць людзі, ну, не толькі ў сталіцы, не толькі ў буйных прамысловых цэнтрах, турыстычных цэнтрах, але і ў маленькіх мястэчках і вёсках. Натуральна, што ва ўсіх краінах, напэўна, у сталіцы лягчэй і больш можна зарабіць, але вось гэты разрыў у Беларусі паміж магчымасцю зарабіць, скажем, у Менску альбо ў горадні і, скажем, дзе-небудзь у Докшыцкім раёне, наколькі гэты разрыў вялікі і пра што ён можа сведчыць? Разрыв існуе, разрыв досыць вялікі, хаця ён, конечно, не такі, як у суседняй Расіі, дзе ёсць, ну, просто неба і зямля, Москва і нават суседнія з Москвой рэгіёны. Дыспрапорцыя такая ў Беларусі, яна таксама ёсць, але Беларусь сама па сабе краіна больш кампактная. Я думаю, што тут больш магчымасцяў для такой, ведаеце, ківачовай міграцыі, што людзі там працуюць у, ну, скажем, працуюць у Менску, а там жывуць там у вобласці. Я думаю, тут для іх значна большыя магчымасці, чым для расейцаў, калі глядзець на всю вялікую Расію. І там, ну, тэндэнцыі ёсць, конечно, заўсёды, што ў сталіцы больш магчымасцяў, цэнтр. Гэта, ну, тут Беларусь не унікальная, хаця такая звышцэнтралізацыя, яна больш, конечно, характэрная для, ну, не вельмі развітых краінаў, для той же России, для Центральной Азии. Тому, ну, фактор гэты ёсць. Мне здаецца, ён у выпадку Беларусі не крытычны. Хаця, конечно, калі Беларусь не была ізаляваная, можна сабе уявіць, што магчымасцяў у той же там Берасцейшчыне, Гарадзеншчыне было б болей, таму што, зноў жа, Беларусь была б не завязаная ўся на Менск, а была б таксама, ну, былі б відавочныя магчымасці, звязаныя там з трансмежавай, трансмежавым якім-небудзь гандлем, трансмежавымі паслугамі. Вось што можна сказаць.
Спадараліся, калі яшчэ можна коротка, вось новы законапраект, які ухвалілі адразу ў двух чытаннях, Палата прадстаўнікоў, указ Лукашэнкі аб штрафах за перабой у дастаўцы, напрыклад, там прадукцыі, ці гэта выправіць сітуацыю? Я не ведаю нават, што ўвогуле гэта можа выправіць, таму што гэта зусім гэта такі апафеоз нейкага вось таго, якая савецкая ментальнасць у тых, хто кіруе беларускай эканомікай зараз. Вось гэты закон пра абавязковыя пастаўкі бульбы, што рабіць, калі яе няма, і яе крамы павінны з паветра саткаць неяк. Гэта проста неразуменне базавых эканамічных законаў, гэта ўспрыяцце эканомікі як некага вось савецкае ўспрыяцце, што ўсё планавае павінна быць, усё по прыказу павінна функцыянаваць, а оно так не функцыянуе ў сучасным свеце і ў нават такой эканоміцы, як беларускай. Гэта можа прывесці толькі да таго, што тавары не з'явяцца, людзі будуць баяцца працаваць на кіраўнічых пасадах у гандлі і ва ўсёй цепочцы, ва ўсім ланцужку, які там ад вытворчасці гэтай прадукцыі да яе збыту. І гэта нікому не дапаможа ні эканоміцы, ні спажыўцам. Гэта проста непісьменнасць эканамічная і проста дзікунства, я скажу неакадэмічным такім. Такі вердыкт ставіць эканаміст Алесь Чайча. Дзякуй вялікі за гэтую размову. І ў працяг тэмы літаральна адзін каментар ад нашага гледача з Украіны. Юрый Барзенко пытае, колькі гэта ў дронах заробак у Беларусі. Спадар Юры, канешне, вельмі актуальна да сённяшняга часу, але у Беларусі дроны па-за законам, па сутнасці, іх нельга выкарыстоўваць простым грамадзянам, таму падлічыць цяжка. Зато дазволена Расіі заганяць іх на тэрыторыю Беларусі і падаць там, дзе не трэба. Да міжнароднай павесткі спадарства. У Газе, у той самай Газе, дзе могуць судзіць Лукашэнку ў будучым, стартаваў саміт НАТО. І ўдзел, у якім бярэ і разам з беларускай дэлегацыяй на чале з Святланай Ціхановскай. Там таксама працуе і наш тэлеканал, што кажуць уласна на саміце пра Беларусь. З месца падзеяў распавядзе Руслан Ігнатовіч. Першы дзень саміту НАТО ў Газе праходзіць пад знакам вялікай геапалітычнай дыскусіі пра глобальную бяспеку. І не толькі ва ўкраіне ці на Блізкім Усходзе. Сярод дэлегацыяў, што сёння працуюць у кулуарах форуму, і беларускія дэмакратычныя сілы, якія рэпрэзентуе Святлана Ціхановская. Яна ўжо правяла шэраг сустрэчаў з кіраўніцтвам Нідерландаў, прадстаўнікамі НАТО, і у прыватнасці з генеральным сакратаром Альянсу Маркам Руте. Заданне ейнага візіту – залучыць Беларусь у парадак дня саміту, дзе дамінуюць тэмы Расіі, Украіны, Ірану і Китаю. Мы привезли с собой паперу, называется «Червоная папера», «Red Paper», по еўрапейскай беларускай бяспецы, показать, что Беларусь это не только пагроза для еўрапейскай бяспекі, але таксама і магчымасць. І там мы описываем важность Беларусі по некалькіх напрамках. Інфармацыйная бяспека, конвенцыйная бяспека, моладзевая бяспека, энергетычная, міграцыйная. Задача это прыцягнуць увагу еўрапейскіх палітыкаў да тэмы Беларусі. Асобна ўвага сёння была скіравана і навучэнне «Захад-2025», якія паводле удзельнікаў паблік-форуму нясуць рэальную пагрозу краінам рэгіёну. Паводле Франака Вячоркі, еўрапейцы баяцца, што агучаная афіцыйная лічба пра 15 000 вайскоўцаў можа быць толькі часткаю праўды. Ёсць асцярогі, што на тэрыторыі Беларусі можа быць разгортванне да 100 000 вайскоўцаў, правядзенне правакацыяў і нават стварэння сталай вайсковай інфраструктуры. Украина про это говорит, потому что для яе гэта непасрэдна важна. Украінцы баяцца эскалацыі, яны памятаюць 22 год, калі вучэннямі пачалася паўнамаштабнае ўварванне. І тое, што Зеленскі гаворыць пра Беларусі ў кантэксце еўрапейскай будучыні, у кантэксце вучэнняў, яно дапамагае нам
трымаць тэму Беларусі высока. Z tego co wiem, to będzie na znacznie mniejszą З skalę. таго, што ведаю, гэта будзе нашмат больш сціпла, чым мінулыя разы. Бо найлепшыя расійскія часткі ва ўкраіне. Вялікая частка войскаў выйшла з Калінінградскай акругі. Расія вымушаная ствараць новыя часткі ўздоўж мяжы з Фінляндыяй. Гэта змушае Расію расцягваць сілы. І гэта не поспехі. Пуцін аказаўся даволі спрытным тактыкам, які ўмеў выкарыстоўваць памылкі Захаду, але фатальным стратэгам, бо Расія плоціць гіганцкія кошты за вайну, у якой не ў стане перамагчы. Аднак галоўны фокус форуму ўсё ж Украіна. У кулуарах ідуць сустрэчы паміж прадстаўнікамі ЗША і офісам прэзідэнта Украіны. Андрэй Ермак абвясціў пра рыхтаванне да магчымай сустрэчы паміж Уладзімірам Зеленскім і Дональдам Трампам. Абмяркоўваецца структура сустрэчы, парадак дня, а таксама гуманітарныя пытанні, такія як вяртанне выкрадзеных Расіяй дзяцей, абмен палоннымі і падтрыманне ініцыятываў Украіны на міжнародным узроўні. Актыўную пазіцыю заняла і Літва. Вось што заявіў у кулуарах міністр замежных справаў Літвы. Мы будзем размаўляць пра патрэбу далейшага падтрымання Украіны нашай кааперацыі з Украінай у абароннай індустрыі. Літва бачыць Украіну разам з намі ў НАТО і цалкам падтрымлівае сяброўства Украіны ў НАТО. І мы будзем прасоўваць гэта. Увечары ў Гаагу прыбываюць кіраўнікі дзяржаваў і ўрадаў краінаў НАТО. Адбудзецца урачыстая вячэра ў каралеўскім палацы Гёйс тен Бос, якую прымуць кароль Нідерландаў Вільям Александэр і каралева Максіма. Асобна інтрыга вечара – прыезд прэзідэнта ЗША Дональда Трампа, які, адказваючы на пытанне журналістаў, не выключыў сустрэчы з Уладзімірам Зеленскім. Ці адбудзецца такая сустрэча, пакуль невядома. Але нават кароткая размова паміж Трампам і Зеленскім можа змяніць шмат што. На гэтым фоне дэмакратычныя сілы Беларусі таксама спрабуюць выкарыстаць гістарычны момант, каб вярнуць Беларусь у фокус еўрапейскай бяспекі і міжнароднай адказнасці. Руслан Ігнатовіч, Белсат. Ну і гістарычная тэма з філасофскім уклонам. У беларускіх і расійскіх школах у бліжэйшыя гады можа з'явіцца падручнік па гісторыі так званай саюзнай дзяржавы Расіі і Беларусі. Пра гэта паведаміў расійскі міністр асветы Сергей Краўцоў. Адпаведную заяўку на фінансаванне вучэбнага дапаможніка па агульнай гісторыі Мінпрасветы Расіі накіравала ў пастаянны камітэт саюзнай дзяржавы. Пасля выпуску падручніка па ім будуць займацца дзеці ва ўсіх школах Расіі і Беларусі, тлумачаць у ведамстве. Ініцыятыву ўжо паспяшаўся адобраць дэпутат Палаты прадстаўнікоў Беларусі і саюзнага парламенту Олег Гайдукевіч. Мы толькі за, бо ў нас і так агульная гісторыя, таму падручнік саюзнай дзяржавы добрая ідэя. Калі такая заяўка паступіла, як дэпутат парламенцкага сходу, магу сказаць, мы абавязкова яе разгледзім. І я перакананы, што яна знойдзе сваю падтрымку. Гайдукевіч дадае, па даручэнні Уладзіміра Пуціна парламенцкі сход саюзнай дзяржавы ўтварыў камісію для захавання і абароны гістарычнай памяці. Камісія будзе падтрымліваць розныя гістарычныя працы, у тым ліку браць удзел у распрацоўцы згаданага падручніка. На сувязі філосаф і выканаўца абавязкаў прадстаўніка ў справе нацыянальнага адраджэння аб'яднанага пераходнага кабінету Павел Баркоўскі. Спадар Павел, добрый вечар. Дзякуем, што знайшлі час, каб далучыцца да нашага эфіру. Добрый вечер. Добрый вечер, спадар Павел. Ну, калі ўжо мой калега Віталь адзначыў, што і з такім філасофскім ухілам у нас тэма, то такое трошки філасофскае пытанне вам задам. Глядзіце, саюзная дзяржава плюс ужо саюзная гісторыя – гэта што, раўно саюзны народ? Саюзная дзяржава для беларусаў, я думаю, як і для расіян, гэта такая трошки фантомная сутнасць. З аднаго боку, здаецца, там ёсць нейкі ўрад, нават ёсць саюзны прэзідэнт, але насамрэч пра гэта вельмі рэдка ўзгадваецца ўсімі. Мы разумеем, што калі гаворка ідзе пра саюзную дзяржаву ў гэтым кантэксце, то не выпадае казаць пра нейкі парытэт, пра тое, што сапраўды гэта канфедэрацыя, у якой Беларусь і Расія могуць мець роўныя правы, напрыклад, на сваю візію гісторыі. Хутчэй за ўсё гаворка ідзе пра іншае, пра тое, што Расія такім чынам
сцвярджае сваю манаполію на тое, каб паказваць правільную гісторыю, ці як яны яе называюць праўдзівую гісторыю. Ну і адпаведна з гэтага сыходзячы Беларусь будзе губляць свой суверэнітэт у гістарычнай памяці. Калі саюзная дзяржава гэта фантомная структура, то напэўна і гісторыя гэтай саюзнай дзяржавы фантомная. Вы, спадар Павел, як лічыце? Натуральна, што саюзная дзяржава існуе толькі як працяг таго праекта экспансіі расійскай імперыі, які пачаўся з захопу тэрыторыі Великага княства Літоўскага, з падзелу Рэчы Паспалітай і таго, калі нашых продкаў фактычна гвалтоўна прыядналі да імперыі. Пасля гэтага стала модна казаць пра трыадзіны рускі народ, пра тое, што велікароссы, малароссы і беларусы ствараюць адзіную нацыю, якая нібыта мае і адзіную гісторыю, пачынаючы яшчэ з Русі. Тым не менш, мы разумеем, што гэта чыста ідэалагічная канструкцыя, якая была выгадная для верхушкі імперыі, якой было важна сцвярджаць, па-першае, славянскі субстрат як асноўны для гэтай імперыі, а па-другое, каб прыўласціць сабе фактычна яшчэ і кавалак гісторыі суседніх народаў. Ну і калі сёння будуць апісваць вось гэтую гісторыю саюзнай дзяржавы, натуральна, што наўрад ці там будуць прыгадваць падзеі важныя для беларусаў, тую ж бітву пад Воршай, напрыклад, і паўстання Кастуся Каліноўскага ў нейкім хаця б мінімальна нейтральным кантэксце, а будзе хутчэй такая расійская візія гісторыі, дзе беларусы ў свой час былі вельмі рады ад таго, што іх там пазбавілі прыгнёту польскіх і літоўскіх паноў. Калі мы канчаткова пазбаўляемся вось ад пералічэння фантомаў і называем все сваімі імёнамі, то вось гэтыя працэсы, і ці можна неяк інакш назваць як не акупацыя? Ну, фактычна, гэта і працяг працэса каланізацыі таго, што Беларусь як суб'ект права, як асобная нацыя, асобная культура для Расіі не выглядае такой. Гэта азначае, што нават у плане памяці нам спрабуюць навязаць нейкую іншую візію, у якой ёсць адзіная правільная версія падзей, тая, якая заходзіць з усходу, і неправільная тая, якую прапагандуюць незалежныя беларускія гісторыкі. Дарэчы, пра гэта была такая палымяная прамова Грызлова, які абвінавачваў незалежных гісторыкаў Беларусі у тым, што яны ледзьве не працуюць на польскія інтарэсы. І адпаведна, што пры такім падыходзе мы, як я і казаў, губляем гістарычны суверэнітэт, суверэнітэт памяці. Нам фактычна перастаюць даваць магчымасць мець нейкую альтэрнатыўную візію на нашу ўласную гісторыю, тую, якая бы адрознівалася ад візіі гісторыю ў Крамле. А якая візія гісторыю ў Крамле, мы все добра ведаем праз публічнае інтэрв'ю яе топ-палітыкаў. Ну, калі ўжо згадвалі Грызлова, яшчэ можна тады дадаць, што ён адначасова надта любіць апошнім часам прыязджаць у Беларусь на адкрыццё розных помнікаў, розным душыцелям якраз антырасійскіх беларускіх паўстанняў. І таксама, калі ўжо мы узгадваем, то узгадаем і зусім нядаўна Лукашенка раптам загаварыў пра тое, што нам трэба прыдумаць вось нейкую сваю там нацыянальную ідэю, і падхапіў яго гэтак жвава рускамірац Гігін. Вось як можна ацэніць вось гэтую вось размову цяпер пра то, што беларусам патрэбная нейкая нацыянальная ідэя, і адначасова тут вось і саюзная гісторыя, і Грызлоў, і так далей. Ну, я могу толькі павіншаваць нашага калегу Зміця Лукашука, што ён наогул увёў гэтую тэму нацыянальнай ідэі ў такі шырокі распаўсюд, што нават прапагандысты не могуць на яе не рэагаваць. Натуральна, што раней для беларускай дзяржавы, для Лукашенка дастаткова было проста дзяржаўнай ідэі, той ідэі, дзе вся ўлада належыць прэзідэнту, прэзідэнт галоўная асоба, все ему падпарадкуюцца, і ён все вырашае. На яго трэба толькі і спадзявацца. Натуральна, што цяпер ён бачыць, што пры такой мадэлі, в прынцыпе, ён не абаронены ад таго, каб быць праз дзеянні Масквы нейкім чынам адхілены ад сваіх паўнамоцтва сваёй улады. Таму ён спрабуе зрабіць натуральны крок для
любой улады гэта абаперціся на тыя рухі, якія маюць больш моцны фундамент, напрыклад, на нацыяналізм. І у той меры, якой ён разумее гэты нацыяналізм, ён пачынае разважаць пра нацыянальную ідэю. Натуральна, што там ніякай беларускай нацыянальнай ідэі быць не можа, і адзіны варыянт, які ему маглі прапанаваць, гэта сапраўды той варыянт, які прапанаваў Гігін. Гэта ідэя таксама патыхае нафталінай, але яна, прынамсі, мае пад сабой нейкую ідэйную аснову. Гэта ідэі заходнерусаў, заходнерусізму, якія былі распрацаваныя напрыканцы 19 стагоддзя, і калі каротка, іх сутнасць можна звесці да таго, што беларусы гэта такі заходні авангард рускага свету, рускай цывілізацыі, яны як бы пераймаюць некаторыя звычкі гэтага глобальнага супраціўніка захаду для таго, каб ператварыць гэта ў зброю, якой гэты самы захад і можна перамагчы. То бок вось такая брэсцкая крэпасць, якая стаіць на шляху знешняй экспансіі супраць рускага свету. І калі камусьці падабаецца быць вось такой брэсцкай крэпасцю, ну, для таго, відаць, гэта можа быць як нацыянальная ідэя. Для большасці ж беларусаў я не думаю, што гэта нейкі такі прымальны варыянт быць нейкімі вось гэтымі рускімі са знакай якасці, якія гатовы легчы на амбразуру за тое, каб захаваць імперыю на ўсходзе. Ну і гэта мы, прынамсі, бачым па рэакцыі самых беларусаў у сацыяльных сетках. Дзякую вам вялікі за гэтую размову. Спадарства нагадаю, што Павел Баркоўскі, філосаф і выконваючы абавязкі прадстаўніка ў справе нацыянальнага адраджэння аб'яднанага пераходнага кабінета быў з намі на відэасувязі. Сябры, дазволь, Віталь, літаральна на секундачку падсумуем нашу апытанку. Рэкордныя, можна сёння сказаць, галасы. Вось і цяпер людзі галасуюць. Ці зарабляеце вы $1000 США. Спадарства так зарабляюць прыкладна аднолькава за мяжой, і ў Беларусі прыкладна 17-18%. Абсалютная большасць беларусаў не зарабляе. Вось і вер пасля гэтага статыстыцы Белстат. Тым не менш, кожны пяты зарабляе, а нам кажуць, што гэта сярэдні заробак, прычым ужо на рукі. На гэтым ставім кропку. Студыі Белсат. Вы ставце сваю чаргу падабанні і каментуйце нашу трансляцыю, калі вы ведаеце, як задбаць пра уласную бяспеку. А цяпер прапановваем спадарству агляд найцікавейшых публікацый у сацыяльных сетак Белсат онлайн вашай увазе. Свет імкліва змяняецца ў эканамічным плане таксама. Што будзе з беларускім рублём, як на яго паўплывае дэвальвацыя расійскага рубля і прыезд Келага ў Беларусь, як Wildberries і Озон захопліваюць Беларусь. Вось, уласна, эканаміст Леў Львоўскі ў эфіры праграмы «Карані праблемаў» адказвае на гэтыя ды іншыя пытанні. Цалкам выпуск глядзіце на YouTube-канале Белсат Ньюс. Если российский рубль в 2 раза подешевеет к доллару, то и белорусский рубль никуда не денется. Также в 2 раза подешевеет к доллару. И именно из этого феномена долларизации, феномена того, что белорусы, кстати говоря, в отличие от россиян, все еще считают все в долларах, то для нас это будет такой большой шок. Что изменится, если, опять же, так случится? Ну, импорт станет дороже, потому что мы много потребляем импортных продуктов, а вот экспорт никуда у нас, наверное, не изменится, потому что мы сейчас торгуем с Европейским Союзом. Это все еще значимая доля, но куда меньше, чем была раньше. Сейчас у нас только 15% нашего экспорта идет в Европейский Союз, и, соответственно, мы в этом случае больше покупатели. Італьянец незвычайным спосабам пазбавіўся праблемаў з паркоўкай. На вуліцах аднаго з італьянскіх гарадоў заўважылі мадыфікаваную версію культавага Fiat Panda. Кароткі кузаў, колы бліжэй адзін да аднаго, кіроўца ж быццам за рулём, за стырном цацкі. Што гэта за цуд такі, цалкам можна паглядзець на Фейсбуку Белсату.
чым ёсць купальня насамрэч, якую папараць кветку шукалі нашыя продкі? У рубрыцы «Рачанец» з Віктором Шукіловічем раскрываюцца галоўныя сэнсы старажытнага свята самага доўгага дня і самай кароткай ночы. Глядзіце на фейсбуку Белсату. Паводле мяне, то гэта пік лета, такі апагей усяго, што адбываецца ў натуры. Усё буяе, красуе, вся расліннасць набірае сваёй моцы. Ну а некаторыя даследчыкі беларускія кажуць нават, што купалле, вось такая мяжа, ад якой пачынаў лічыцца Новы год. Таму што кажуць, глядзіце, ж не кажуць годапіс, а летапіс. Гэта як бы лета пачынала Новы год. Адсюль і такія слоўцы, як там летась, гэта ў мінулым годзе, сёлета гэта ў гэтым годзе, пазалетась гэта 2 гады таму. Ну яшчэ трохі фалклору. Каравай не проста хлеб, а сапраўдная магія, але ці ведалі вы, што адзін з найважнейшых складнікаў рэцэпту традыцыйнага каравая гэта песня. Ну і вось уласна паслухайце, пад які спеў гатуюць у падляшскай вёсцы Дабрывада. Герой праекту «Падляшскія вакацыі» знаёмяцца з забытымі традыцыямі беларусаў. Паглядзець можна ў тэлеграм-канале Белсату. Ми співаємо і віте повторяємо. Ішли, коровельниці горою, ой, несли, поки льомоки собою, ой, несли, поки льомоки собою. На гэтым у нас усё. Дзякуем за ўвагу і вашыя каментары, таксама ў упадабанні. З вами працавалі сёння я, Валер Руселік, мой калега Віталь Бабін. До новых сустрэчаў на Белсаце. Пакуль.